Лукашенко выказаў прэтэнзіі беларускім жанчынам і падпісаў загадкавы указ на карысць Наталлі Пяткевіч, а расследавальнікі здабылі шакуючыя падрабязнасці знікнення Анжалікі Мельнікавай і вялікіх грошай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко наракае на беларускіх жанчын, на беларускіх мужчын і хваліць сам сябе. Сёння ён прыляцеў у Любанскі раён, дзе будуецца Нежынскі горна-абагачальны камбінат для здабычы калію, і зрабіў там некалькі гучных заяў. Прычым гаварыў ён не толькі пра калій, але, напрыклад, і пра нараджальнасць. Девчонки рожать не хотят. Сейчас мы будем думать о новых мерах поддержки многодетных и прочих семей, не только жилье. Хотя, я думаю, жилье построим, так все побегут рожать. Ничего подобного. Не надо жилье и все это. Ну, не все. Есть и нормальные женщины, которые рожают. Да и мужики уже, ты же видишь, стоптались мужики. После нашего с тобой поколения мужиков нет. Там как зерно отыскиваем. Лукашенко пахваліўся, што продаж беларускіх калійных угнаенняў ужо выйшаў на дасанкцыйны ўзровень, а таксама ён паабяцаў, што ў гэтым годзе будоўля камбіната нарэшце будзе скончаная. Тут нагадаем, што Нежынскі камбінат пачалі будаваць яшчэ ў 2016 годзе, а яго праектам за $2 мільярда займалася кампанія «Слаўкалій» расійскага алігарха Міхаіла Гуцырыева пры падтрымцы кітайскіх крэдытаў. Уся прадукцыя камбіната павінна была экспартавацца ў Кітай, аднак пасля ўвядзення санкцый у 2021 годзе кітайскія банкі прыпынілі фінансаванне, а Александр Лукашенко, па словах самога Гуцырыева, нацыяналізаваў актывы, то бок банальна забраў камбінат, прычым і па сёння невядома, ці адбылося гэта прымусам ці па дамоўленасці з алігархам. Цяпер Лукашенко параўноўвае гэты праект з атамнай электрастанцыі, і не дарма, бо ён хоча будаваць вакол камбіната жыллё, ператвараючы такім чынам яго ў аналаг Астраўца ці Салігорска, то бок каб туды сцякаліся спецыялісты для працы менавіта на здабычы калия. Арендное жилье под производство. Это вот новая инвестиционная программа, чтобы министр это запланировал с премьер-министром мне на стол. Тогда будет толк в стране. А если мы стянем все в Минск, тут и так дефицит рабочей силы, ну, не будет кому работать. З'явіліся новыя цікавыя дэталі пра учорашнія адстаўкі і прызначэнні чыноўнікаў. Аказалася, што Лукашенко адправіў у адстаўку таксама і Анатоля Ліса, які апошнія гады быў паслом Беларусі ў Грузіі. Анатоль Ліс стары і верны лукашэнкавец, а вось яго дарослы сын Павел нядаўна быў судзімы за палітыку. Яго абвінавацілі ва ўдзеле ў пратэстах і далі хатнюю хімію. Ці звязана адстаўка бацькі чыноўніка з судом над сынам, невядома, але ж пакуль новага прызначэння Анатоль Ліс так і не атрымаў. Таксама два цікавых моманты звязаныя і з новай віцэ-прэм'еркай Наталляй Пяткевіч. Першы — гэта загадкавы указ Лукашэнкі, падпісаны адразу пасля прызначэння чыноўніцы, згодна з якім Пяткевіч надзяляецца дадатковымі паўнамоцтвамі для абароны інтарэсаў Беларусі ў Еўразійскім саюзе і СНД. Праўда, што гэта за паўнамоцтвы, удакладненняў няма. Другая цікавостка — гэта яе касцюм, у якім чыноўніца прыйшла на нараду да Лукашэнкі. Той любіць крычаць, каб беларусы не ганяліся за моднымі брэндамі і куплялі сваё, але ж Пяткевіч такія парады проста ігнаруе. І канкрэтна гэты яе пінжачок пашыты не беллегпрамам, а амерыканскім прэміум брэндам Вероніка Бірд, які вельмі любяць і галівудскія зоркі. Канкрэтна такая мадэль, як у Пяткевіч, каштуе прыкладна $700. Усплылі шакуючыя падрабязнасці пра знікненне Анжалікі Мельнікавай. Паплечніца Паўла Латушкі, спікерка каардынацыйнай рады, знікла 3 месяцы таму разам з вялікімі грашыма, якія прызначаліся для беларускай апазіцыі. Цяпер жа стала вядома, што новым каханкам Анжалікі Мельнікавай быў агент беларускіх спецслужбаў з пашпартам прыкрыцця. Неверагодныя дэталі раскапалі выданні «Палітыка» і «The Insider» пры дапамозе беларускага расследавальніцкага цэнтра і «Байпола». У студзені 24 года пасля паездкі на Шры-Ланку Мельнікава, якая афіцыйна была ў разводзе, распавяла сяброўцы пра адносіны з новым мужчынам. Маўляў, кавалер жыве ў Беларусі і не можа прыязджаць у краіны Еўрасаюза, таму яны сустракаюцца ў экзатычных краінах. Гэты таямнічы незнаёмец нават зрабіў Мельнікавай прапанову рукі і сэрца. Вядома, што Анжаліка нават паказвала заручальны пярсцёнак, прычым з калегамі па апазіцыі Мельнікава гэтымі навінамі не дзялілася. Цяпер журналісты ўстанавілі асобу загадкавага жаніха Анжалікі Мельнікавай, і ім аказаўся маладзейшы за яе на 5 гадоў беларус, 32-гадовы Алексей
Віталійевич Лабеев. Гэты Лабеев з'яўляецца кадравым супрацоўнікам беларускіх спецслужбаў, які падарожнічаў па свеце з пашпартам на імя Алексея Гордеева. Ён нарадзіўся ў сям'і беларускага вайскоўца і пасля сам скончыў вайсковы факультэт БДУ, дзе рыхтуюць кадры як для разведкі, так і для КДБ. Абодва ведомствы могуць выдаваць дакументы прыкрыцця, таму пакуль нельга адназначна вызначыць, на якую спецслужбу працаваў гэты персанаж. Алексей і Анжаліка пачалі сустракацца не пазней за 2023 год. Ва ўсякім выпадку з 26 жніўня па 5 верасня таго ж года яны ўжо разам наведвалі Кубу. Мяркуючы па базе перасячэння мяжы, у студзені 24 года Лабеев лётаў і на Шры-Ланку. У тыя ж дні там была і Анжаліка Мельнікова. Менавіта тады Лабеев і зрабіў ёй прапанову і падарыў пярсцёнак. У гэтай гісторыі ёсць і яшчэ адзін нечаканы момант. Лабеев з 2017 года жанаты на выпускніцы БДУ Марыне Лабеевай, у дзявоцтве Міхнавец. Далейшае развіццё падзей пакуль застаецца загадкай, але ў канцы 24 года, калі сяброўкі пацікавіліся ў Мельнікавай, як ідуць справы з яе заручанымі, тая толькі махнула рукой. Знаёмыя кажуць, што са студзеня 25 года Анжаліка была чамусьці вельмі засмучаная, і ў яе нават здараліся нервовыя зрывы. Яна набрала вагу, плакала і казала, што ў яе праблемы, але на працы гэтага амаль ніхто не заўважыў. А пасля яна проста знікла, прыхапіўшы за сабой $150 000. Дзе цяпер знаходзіцца Мельнікава і той Лабеев Гордеев, дакладнай інфармацыі няма. Трагедыя адбылася ў Камянецкім раёне. У вёсцы Амельянец у звычайным прыватным доме адбыўся пажар, і ў агні загінулі двое дзяцей. Гэта дзяўчынкі, адной з якіх было 3 гады, а другой 6 месяцаў. Цяпер следчыя разглядаюць некалькі версій узнікнення пажару, у тым ліку кароткае замыканне і занесеную крыніцу агню. Але ўжо ўстаноўлена, што на момант здарэння дзеці знаходзіліся дома адны і без дарослых. Загадкава памёр яшчэ адзін малады сілавік. Мікіта Ярмоліч служыў у патрульна-паставой службе Маскоўскага раёна сталіцы. Вядома, што ён паходзіць з Мікашэвічаў і, па інфармацыі Белпола, па стане на 21 год у базах меў статус навучэнца. На момант смерці Ярмоліч меў званне малодшага сержанта. Што з ім здарылася, пакуль невядома, але кіраўніцтва і супрацоўнікі мінскай міліцыі выказалі спачуванні родным і блізкім Ярмоліча. Сілавіку было ўсяго толькі 19 гадоў. З'явіліся новыя падрабязнасці пра раптоўную смерць 14гадовай школьніцы ў ельскай бальніцы. Як расказаў парталу онлайнер бацька малой, дачка 4 дні была на бальнічным з кашлем і болямі ў горле. У той ракавы дзень дзяўчынка ішла закрываць бальнічны, бо адчувала сябе добра і нават не мела тэмпературы, але заставаліся хрыпы ў лёгкіх, таму малую накіравалі ў бальніцу. Туды дзяўчынка прыехала ў раёне 11 гадзіны раніцы, а праз 2 гадзіны яе бацькам патэлефанавалі ўрачы і паведамілі, што іх дачка ў коме ў рэанімацыі. Затым у бальніцу сапраўды прыязджаў рэанімабіль з Мазыра, аднак было прынята рашэнне чакаць спецыялістаў з Гомеля. У той жа час бацькоў папярэдзілі, што трэба рыхтавацца да найгоршага, бо ў іх дачкі неаднаразова спынялася сэрца. У выніку за 10 хвілін да апоўначы дактары паведамілі, што дзяўчынка памерла. Канкрэтныя прычыны бяды цяпер высвятляюцца. Міністр унутраных спраў Беларусі Іван Кубракоў загаварыў пра тэракты. На пасяджэнні ў Магілёве ён паведаміў, што разам з расійскімі калегамі беларускія сілавікі прадухілілі ажно некалькі страшных замахаў. Цытата Кубракова. У выніку агульных намаганняў у 23-24 годах папярэджана 4 тэракты ў дачыненні да службовых асоб і аб'ектаў крытычнай інфраструктуры Беларусі і Расіі. Праўда, ніякай канкрэтыкі міністр не расказаў, што гэта былі за гісторыі, што планавалі злачынцы і каго па выніку затрымалі, Кубракоў так і не паведаміў. Парадаксальная гісторыя, якая скончылася вельмі дрэнна. Александр Вітухноўскі з Гомеля быў асуджаны за пратэсты і распаліванне варожасці і нават лічыўся палітычным вязням. На волю ён выйшаў вясною 24 года і неўзабаве знік. Хадзілі чуткі, што ён з'ехаў у манастыр, але па выніку ён знайшоўся на украінскім фронце, прычым ваюючы на баку расійскіх акупантаў. Цяпер сябры Вітухноўскага паведамілі, што яго вайсковая кар'ера аказалася вельмі кароткай. 24гадовы Вітухноўскі загінуў на пачатку гэтага года.
У Магілёве пратэстуюць супраць будоўлі царквы. У мясцовым пячэрскім лесапарку хутка з'явіцца новенькі храмавы комплекс. На думку чыноўнікаў, гэта мусіць прывабліваць у горад турыстаў, але ж на думку саміх магілёўцаў, грошы лепш бы было пусціць не на чарговы храм, а на школу альбо бальніцу. Цяпер адбываецца парадаксальная сітуацыя. Улады ствараюць сваю рэальнасць, у якой усім вельмі патрэбная новая царква, і пра гэта нават здымаюць рэпартажы на БТ. Але ж у сацыяльных сетках пад публікацыямі пра будоўлю храма цяжка знайсці хоць які-небудзь каментарый у яго падтрымку. 19 мая у гарвыканкаме прайшло пасяджэнне архітэктурна-горадабудаўнічай рады па гэтым праекце. Як выявілася, чыноўнікі прынялі толькі 180 зваротаў супраць будаўніцтва, не прыняўшы да ўвагі больш за 300 подпісаў, сабраных ад жыхароў суседніх дамоў. Але вось затое колькасць подпісаў у падтрымку будоўлі за гэты час цудоўным чынам вырасла да некалькіх тысяч. У выніку рада большасцю галасоў дазволіла будаўніцтва храма ў вызначаным месцы, але ж і тут радаснага аднадуша, якое імкнуліся паказаць гараджанам са старонак дзяржаўнай прэсы, не атрымалася. Перавага склала ўсяго толькі адзін голас. Толькі 6 з 11 членаў рады прагаласавалі за будаўніцтва храма. Прытым, прынамсі, палова з іх гэта лукашэнкаўскія чыноўнікі з адпаведнымі значакамі на лацкане. Страшнаватая знаходка адшукалася ў Гродні. Там на сцяне звычайнага жылога дома знайшлі вось такое нешта. Аказалася, што гэта пчаліны рой, які хутчэй за ўсё збег з нейкага вулля. Такое бывае, напрыклад, калі ў вуллі з'яўляецца занадта шмат маладых насякомых, і тады частка пчол пакідае сям'ю ў пошуках новага месца жыхарства. Пасяліцца такі рой можа дзе заўгодна, нават, напрыклад, у дупле дрэва ці ў нейкіх тэхналагічных нішах у дамах. Але пчаляры імкнуцца не выпусціць момант раення і селяць уцекачоў у вулей. Звычайна такі дзікі рой не агрэсіўны, таму пры сустрэчы з ім не трэба панікаваць, але ўсё роўна лепш не падыходзіць да рою і выклікаць спецыялістаў. Рубрика «Даўно пра вас не чулі». Валерый Цапкала за апошнія гады імкліва прайшоў шлях ад чыноўніка Лукашэнкі да яго апанента і палітэмігранта. Прычым яшчэ нядаўна Цапкала пазіцыянаваў сябе палітыкам, супрацьстаўляў сваю асобу Ціханаўскай і нават збіраў грошы на арышт Лукашэнкі. Але ж апошнім часам Цапкала заціх. Ён пераехаў у Албанію і стаў там дарадцам у інвестыцыйнай карпарацыі. Цяпер Цапкала зноў у эфіры, прычым аб'ектам яго крытыкі зноў стала Святлана Ціханаўская. Ён перакананы, што існуюць спецыяльныя фермы ботаў, якія падтрымліваюць Ціханаўскую і цкуюць яе крытыкаў, такіх як ён сам. Высновы ў яго простыя, маўляў, папулярнасць Ціханаўскай гэта вынік накрутак і маніпуляцый. Праўда, ніводнага доказа сваім словам Цапкала прывесці не змог. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.